Ну, калі ўжо пра вясну размова, то мне патрэбна згадаць маіх сяброў, якія ўжо на нябёсах, на жаль, царства нябёсна. Это была наша кампанія, ось Мішка Федченко, Ціма его называлі. Чаму Ціма? Зараз такіх кніжак не чытаецца, а ведаеш, Цімурова каманда. Ось. Гэта адтуль пайшло. Ну, настолькі актыўны быў, каб наладзіць нешта там, землянкі капаць, окоп раскопать из той другой сусветнай войны яшчэ. Ось, там патроны шукаць, распавяду для чаго. І гэтак далей. Ну, такі лес гэта ў яго генах было. Генах. Ось, на 3 гады старэйшы за мяне быў. Сусед. Потым яшчэ сусед адзін сябра мой Воўка Коршык, на год старэйшы за мяне навучыў курыць. Вось у гэты час, калі хадзілі мы у наш лес, любы лес, мачулішча, у нас шмат лесоў бясконца там. Ось. Таксама некалькі год таму назад раптоўна захварэў і памёр. Ось. І мой аднакласнік, таксама справа амаль сусед, Колька Федченко, таксама некалькі год таму назад на нябёсы пайшоў, царствам нябёсным. Гэта была наша кампанія. Гэта была наша... Як толькі сакавік месяц, ось, мы ішлі ў наш лес мачулішча. Любы наш, любімы лес мачулішча. Мы рабілі там стол драўляны сабе. Як у нас сказалі, ставілі, ну, пад кожную бярозу там банкі, шклянкі, гэтак далей. Ось. Ставілі, як у нас сказалі, зараз жа там свердзяць, сверлят, каб табе зразумела было. Ось. А мы у той час латачкі, там, долата, стамескі, гэтак далей прабівалі молотком, гэта ўсё і бралі, і ставілі. Ось. І мы бралі там сок. Это наша была кампанія. Коля Федченко приносіў з дому патефон, як бабкі казалі, бабулечки наши, патефон, полный пачак такі здоровый, кружэлак, пластинок. Ось. Накручивали и неслася по мачулішчы. Из-за острова на стрежах, видиш, Стеньки Разіна сини. Ось, або валенки, як і зараз помню, да не почти старенькі, ну і так далі, і так далі. І весь день. Ось. Потім у нас були, этот час було на ганчику, як ми казали, у кожної вёскі своя назва була. На ганчику, ну ось, магчыма, гэта рабілі ось з патрону там і так далей, з кулі. Магчыма, просто трубку некую медную або з латуні плескалі, край заплескалі, потым цвік сагнуць, гумку, резинку і туди із запалок серки, як ми казали, сері, оттягиваешь и бабахаешь так, что нібы дубальтовка. Ось. А мы рабілі яшчэ і самопалы, гэта як мушкеты былі сапраўдны. Ну ведаеш, на дуэлі. Ось. Трамбуеш туды порох, вось для чаго мы акопы рылі. Патроны яшчэ з той великай адчыны вайны. Порох туды, калі не было пороху, так вось запалак серу гэту трамбуеш шомпалам туды. Ось, туди сері, потім пыжы, потім драбінки з дроту, з проволоки. Так само туди і знову пыжы, і було, що автоматична кнопка біла і стріляла, а ні, так просто некалькі запалок там подставлялось было, і я шумно пам'ятаю, такі крайнюю запалку подпаливаешь, она так потреба отвернуться. Там мишени у нас были на березах або недзе. И так бабахало, так гепало, казали у нас у вёсцы, у мачулішчы там тыя бандиты, не бандиты, там такие бандиты, тыя бандиты так гепаюць, конечно, страшно зайти палку дров неких узять. Весь день, кажа, а еще мало что гепаюць, як і наказали, бабахали. У нас галоўны быў в нашей компании еще дед Алексей. Так, это наш сусед, гэта далее. Дед Алексей, ему уже было под 90 год. И он приходил с своими горшки, той казал, старинные такие, старые, як и он сам.
под березами ставлю лоточки, ось гэтыя пробивалось, и все. Дед Алексей, мы потым садились каля березы нейкая, магчыма, за столом, и он курил махорку. Ведаешь, откуда ты будешь ведать? Махорка была 6 копеек вартость. Стоила 6 копеек, вось. Махорка была. Мы еще купляли это у краме. И вось он паперкився, ну, бумажки раздавал, как скрутить себе, мы казали, по голове каждому. Такие, ой, самокрутки, как мы казали. И курили. Дед Алексей курил, и мы эту дедову махорку курили. И казали, у мочулища жартовали. Мочулище, каже, дым, коромыслом, каже, в облако дыму над мочулищем, хоть, каже, пожарников викликай. А это мы з дедом чадили, як той казав. Ось, він нам розповідав різні історії, ще з тих ленінських часов. Ведеш, цікаво, він цікаво розповідав, цікавий дід. І ось він у нас був як бос наш. Ну, небоголовний так. Розповідав нам свої вже слезливі очки від старості, ведеш, уже роговиці ось червоні. Витирав часто так и все, и розповідав нам, ну, а потім сок брали. Ми, ведеш, як раніцей побігли, по ведру принесли домой сок додому, вылили там у бочки дровляних и так далі, берем сало, хлеб, цибулю, и бежим, и крочим, и спешаемся в этот лес наш мочулище. И мы весь день в этом мочулище, вогнище там весь день, бульбы возьмем, ось, как напекти, и сало ось на палочках, и как спрегти жарить. Сало, я мы казали, тук лой тут, кажется, ще тлуст, капа, і на хліб, на гетик, і так далі. І ніби смачніше не було нічого. Ось. Потім у войнушку, ми з дитинства до юнацтва, в юнацтві, у войну партизани, всі хотіли бути партизанами. Ось. Немцам ніхто не хотів бути, но ніхто не хотів бути, давай жеребатину, жребий. Пошли. Призначали, хто буде сьогодні немцем. Потім лазили по березах, ведаєш, як воно. Ніби у тебе панди, цікаво за ними назирати, медведя. І ми лезеш, такі тонкі берези вибираєш, ось, і лезеш, і на вершину, на вершок залазиш, і воно так повольно так тебе опускає на землю. І задоволений просто. Ну, іншим разом бувало, що тільки залежиш на самий-самий кончик, а вона обламалася, і ти летиш, ніби штангіст, або то панда нейкой, і шльопнешся об землю. Лежиш, пару хвилин полежав, зрозумів, що відбулося, і знов поле. І так весь день. Просто чудовний час був. Чудовний час був. Весь день на природі, і сумували по этой весне. І, ой. Просто ось Колька Федченко, Мишка Федченко, і Вовка Кошик, і я ось, і дед Алексей.